Следчы камітэт абвясціў паляванне на беларусаў у тык-ток і Тэрэц. У Пухавіцкім раёне мужчына памёр ад укусу асы. Экалагічны скандал пад Менскам. Мартынавай забаранілі ўезд у еўразвяз. І ці праўда, што Макс Корж таемна купляе дроны для ЗСУ? І максімальная ўвага. На Беларусі ідзе шторм. За вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Сёння раніцу ў Фрунзенскім раёне сталіцы адбылося сур'ёзнае ДТЗ. На вуліцы Шаранговіча каля дому нумар 20 сутыкнуліся легкавік і матацыкл. Паводле папярэдніх звестак, 59-гадовы кіроўца аўтамабіля Kia падчас павароту налева парушыў правілы і не прапусціў матацыкла Кавасакі, які рухаўся ў сустрэчным кірунку. Ад магутнага ўдару двухколавы транспарт адкінула ў прыпаркаваны побач Citroën. 35-гадовага матацыкліста з траўмамі даставілі ў шпіталь для абследавання. А раніцу ў Заводскім раёне сталіцы адбылося яшчэ адно жахлівае ДТЗ. На партызанскім праспекце пад колы легкавога аўтамабіля трапіў маладзён на сродку персанальнай мабільнасці. Паводле папярэдняй інфармацыі, 21-гадовы мужчына перасякаў праезную частку, але не спешыўся. У гэты момант на яго наехаў аўтамабіль «Опель», якім кіраваў 43-гадовы мужчына. Пацярпелага даставілі ў шпіталь. Нагадаем, што перад перасячэннем дарогі кіроўцы электрасамакатаў і ровараў абавязаныя спешвацца. Следчы камітэт высвятляе абставіны гібелі мужчыны ў адным з садовых таварыстваў Пухавіцкага раёну. Трагедыя адбылася ўвечары 8 чэрвеня. 52-гадовы жыхар Менскага раёну разам з жонку працавалі на лецішчы. Пасля касьбы травы, зыходзячы ў дом, мужчына выпадкова наступіў на асу. Са словаў жонкі, мужчына адмовіўся прыняць антыгістамінны прэпарат, аднак неўзабаве стан рэзка пагоршыўся. Пачаліся праблемы з дыханнем, і мужчына страціў прытомнасць. Медыкі, якія прыбылі на выклік, рэанімаваць пацярпелага не здолелі. Папярэдняя прычына смерці – анафілактычны шок. Для дакладнага заключэння прызначылі судова-медычную экспертызу. 9 чэрвеня ў сталіцы супрацоўнікі міліцыі і МНС уратавалі жанчыну сталага веку ад падзення з вышыні. Інцыдэнт адбыўся ў Першамайскім раёне гораду. У міліцыю паступіла паведамленне пра сямейны скандал у доме на вуліцы Цікоцкага. На месца здарэння прыбыў найбліжэйшы нарад патрульна-паставой службы. І вось, што яны пабачылі. Пасля сваркі з сужыхаром 73-гадовая мянчанка выбралася на вонкавы адліў акна 7-го паверху і трымалася рукою толькі за раму. Міліцыянтам удалося наладзіць жанчыну кантакт і пераканаць яе не рабіць непапраўнага дзеяння. Супольнымі намаганнямі міліцыянты і ратавальнікі вярнулі пенсіянерку ў кватэру. Следчы камітэт Беларусі абвясціў пра маштабную зачыстку сацыяльных сетак. Пад поўны кантроль сілавікоў цяпер трапляюць папулярныя платформы тык-ток і Тэрэц. Ведомство афіцыйна пацвердзіла, што следчыя пачынаюць татальны маніторынг публікацыю і каментароў. Пад прыцэлам любая крытыка рэжыму ці інфармацыя пра рэальны стан рэчаў у краіне. Чыноўнікі плануюць пазначаць такія паведамленні, як дэзінфармацыю, паклёп ці панічныя ўкіды, аб працы дзяржаўных органаў і эканоміку. У СК адкрыта пагражаюць крымінальнымі справамі нават без заяваў ад грамадзянаў. Карнікам будзе дастаткова знайсці крамолу ў інтэрнэце. Эксперты адзначаюць, пасля зачысткі медыяў рэжым спрабуе канчаткова знішчыць прастору для свабоднага выказвання меркаванняў у Беларусі. Змаганне з недакладнай інфармацыяй у тык-току узначальвае старшыня Савету Рэспублікі Наталя Качанова. Яна прасоўвала ідэю адказнасці за недакладныя публічныя скаргі ў соцсетках і ў траўні расказала, што Александр Лукашенка даў ёй згоду. Беларускую актывістку Тацяну Мартынаву затрымалі пры спробе мінуць польска-украінскую мяжу. Сёння стала вядома, што яе знялі з цягніка Кіеў-Варшава, анулявалі шэнгенскую візу і пагражаюць дэпартацыі з забароны ўезду ў еўразвяз на 10 гадоў. Польскія памежнікі заявілі, што жанчына мусіла абраць іншы пункт пропуску, аднак афіцыйных правілаў, якія б абмяжоўвалі рух беларусаў праз канкрэтныя пераходы, няма. Мартынава, якая мае ўкраінскі дазвол на жыхарства, прычыну пастановы не ведае, але збіраецца падаць апеляцыю. Нагадаем, актывістка з'ехала з Беларусі ў 2020 годзе, а цяпер узначальвае адну з фракцыяў у каардынацыйнай радзе. Сёння Александр Лукашенко правёў маштабныя кадравыя змены, прызначыўшы 17 чыноўнікаў. Сярод асноўных рашэнняў прызначэнне новага міністра прыроды Максіма Лысенкі, ягоны папярэднік Сергей Масляк цяпер у следчым ізалятары па абвінавачванні ў хабарніцтве.
Падчас сустрэчы Лукашенко адразу папярэдзіў новага міністра, а таксама новага кіраўніка Белкамунмашу, што патрабаваць вынікаў ад іх будуць жэстачайшыя. Кадравыя змены таксама закранулі кіраўнікоў Петрыкаўскага і Ашмянскага райвыканкамаў, шэраг ведомстваў, амбасадараў у Лівіі і Афганістане, а таксама дзяржаўны медыяхолдынг «Беларусь сегодня», дзе змянілася кіраўніцтва. У вёсцы Русіновічы Менскага району разгарэўся канфлікт паміж мясцовымі жыхарамі і прадпрыемствам «Усход». У мінулыя выходныя 6 і 7 чэрвеня тэхніка сельгазпрадпрыемства пачала капаць кар'ер проста ў месцы гнездавання ластавак. Як паведамляе выданне «Онлайнер», каля 20 абураных відавочцаў спрабавалі спыніць працы. Жыхары выклікалі міліцыю і экалагічную інспекцыю, бо ў Беларусі да сярэдзіны жніўня дзейнічае строгая забарона на разбурэнне гнёздаў. Мясцовыя сцвярджаюць, што частка патомства птушак усё ж была знішчана. У выніку розгаласу Мінпрыроды прыпыніла распрацоўку кар'ера. Сам дырэктар прадпрыемства «Усход» заяўляе, што земляныя працы яшчэ не пачыналіся, а на пляцоўку толькі прывезлі тэхніку. Таму птушкі нібыта не пацярпелі. Дзяржаўны дэпартамент ЗША абвясціў пра ўвядзенне новых санкцыяў, каб зрываць Тэгэрану вайсковыя закупкі. Пад абмежаванне падпалі 13 фізічных і юрыдычных асобаў у Іране, Кітаі і Беларусі. Сярод іх зарэгістраваная ў Беларусі кампанія «Армары Альянс». Паводле Вашынгтона фірма выступала пасярэднікам і дапамагала Ірану закупляць у Кітаі сотні пераносных зенітна-ракетных комплексаў, спрабуючы схаваць іх паходжанне праз трэція краіны. Гэта ўжо другі санкцыйны удар па кампаніі за апошні месяц. Цяпер яна заблакавана адразу 2 рознымі прэзідэнцкімі указамі, што яшчэ больш ускладніць ёй абыход абмежаванняў. Незвычайнага турыста заўважылі ўвечары 9 чэрвеня ў Глыбокім. Проста па гарадской вуліцы важна шпацыравала маленькая медведзяня. Жыхары пажартавалі, што малое проста прыйшло па знакамітую мясцовую згушчонку. Глядзім, як гэта было, без каментара. Тихо, дорогу пераходзіць. Тихо, тихо, тихо. Ай, які хорошенькі. Слушай, подожди, давай без слов. Потапыч! Украінскі сегмент соцсетак выбухнуў іранічным флешмобам. Папулярнаму беларускаму спеваку Максу Каржу масава дзякуюць за мільённыя данаты на карысць украінскай арміі. Усё пачалося з правакацыйнага допісу валанцёра Сергея Стэрнэнкі. Аднак за падзякамі хаваецца жорсткі тролінг. Украінцаў абурыў нядаўні канцэрт Каржа ў Стамбуле, дзе ў залі суседнічалі ўкраінскія і расійскія сцягі, а сам артыст заклікаў, цытата, «проста не ўдзельнічаць у нянавісці». Інтэрнэт не дараваў спеваку спробы ўседзець на 2 крэслах. Цяпер ягоныя соцсеткі заваленыя каментарамі пра спонсарства для ЗСУ і фэйкавымі фота ў вайсковай форме. Сам Коршчык з'ехаў з Беларусі, калі ім зацікавіліся сілавікі, сітуацыю традыцыйна не каментуе. Магутны атмасферны фронт прынёс небяспечнае надвор'е ў наш рэгіён. Над захадам Беларусі і ўсходам Літвы проста цяпер фармуецца маштабная штармавая сістэма. Відавочцы ўжо дзеляцца уражальнымі кадрамі з наваколляў Вільні і Тракаю, дзе фіксуюцца суровыя навальніцы і небяспечныя віхравыя воблачныя патокі. У Беларусі асяродак непагадзе пакуль знаходзіцца ў Гарадзенскай і на паўночным усходзе Берасцейскай вобласцяў. Там мясцовыя жыхары ўжо паведамляюць пра град, але шторм імкліва рухаецца на поўнач. У бліжэйшыя гадзіны магутныя залевы, навальніцы і шквалісты вецер з парывамі да 20 метраў за секунду накрыюць паўночны ўсход Гарадзеншчыны, а таксама заходнія раёны Менскай і Віцебскай вобласцяў. Спецыялісты заклікаюць быць максімальна асцярожнымі. Пішыце ў каментарах, што бачыце за вакном. На гэтым развітваюся з вами, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.